Усім добрый дзень, вы глядзіце на простую трансляцыю радыё Свабода з Магілёва. Тут сёння ад 9 раніцы праходзіць развітанне з Яўгенам Патаповічам. Гэта міліцыянт, якога ў пятніцу выкрылі, а пасля, як аказалася, забілі у горадзе. Праз гэта тут проста вялікі перапалох. Патрулі стаялі і на шашах на пад'ездзе да Магілёва, і учора праз цэлы дзень горад быў перакрыты. Тут мы знаходзімся даволі ў такім развітанні праходзіць у даволі сімвалічным месцы. Філармонія абласная у цэнтры горада на вуліцы Першамайскай. Менавіта недалёка адсюль акурат і быў 2 дні таму выехаў адсюль на выезд Яўген Патаповіч, пасля чаго ён знік. Бачыце, як шмат міліцыянтаў прыйшло на развітанне, як нам сказалі, што тут прадстаўленыя супрацоўнікі ўсіх упраўленняў і горада, і вобласці, а таксама прыехалі дэлегацыі ад супрацоўнікаў міліцыі з усёй краіны. Развітанне разлічана на 3 гадзіны, яно пачалося о 9. Зараз ужо пачатак на 12, і людзей не становіцца меней. Праз тое, што міліцыі прыехала даволі шмат, нават перакрылі частку вуліцы Першамайскай, якая падыходзіць да філармоніі. Там стаяць аўтобусы і мікрааўтобусы, у якіх прывезлі сюды супрацоўнікаў. Не толькі міліцыя тут таксама ёсць. Мы бачылі людзей у форме следчага камітэту, асобна падыходзіла кіраўніцтва АМАПу магілёўскага, і нават менскае кіраўніцтва таксама сюды прыехала, і па чарзе яны проста падыходзілі. Яны падыходзілі да труны для развітання з лейтенантам Яўгенам Патаповічам. Прыйшлі з ім развітацца не толькі калегі, таксама сюды прыйшло шмат сяброў, былых сяброў Яўгена, і цэлая дэлегацыя ад школы нумар 7, якая знаходіцца ў раёне Задняпроўя ў Магілёве. Там вучыўся увесь час Яўген. Учора з калегамі мы прыехалі туды і сустрэліся з дырэктарам, з завучам, якія памятаюць. Ён скончыў школу усяго 5 год таму засталося шмат настаўнікаў і кіраўніцтва школы, з якімі акурат ён яшчэ вучыўся, і зараз, можа быць, паспрабуем пагаварыць з кімсьці з іх. Вось злева бачыце, гэта ўваход у філармонію, куды заходзяць людзі для развітання. Можа быць, пасля, калі будзе там не так людна, таксама можам паспрабаваць зайсці. Там вельмі невялікая зала ў фае, даволі камерная атмасфера, і месца ўсім не хапае. Добрый дзень, Алена Вікторовна. Так, прадставьтеся, калі ласка, мы з вами ўжо знаёмыя, але гледачы яшчэ не ведаюць. Елена Викторовна, замдиректора 7-я школа. Женина зауч. Выпускала его после экзамена в жизнь, сопровождала в школьное время его, конечно. Вы нам учора расказвалі, што цікавы факт, што Женя быў не адзіны, хто збіраўся і ў выніку нават пайшоў у міліцыю працаваць з ягонай паралелі. Да, да, несколько мальчиков, Женя еще 2. Сегодня один на службе. Саша тут где-то, здесь все его одноклассники, да. Яны вучыліся у той самай одним із навчальним установе одной усе? У высшей учебной? Нет, нет. Отдельно вучилися? В академии МВД мальчики, и здесь, где Женя в школе милиции, по-старому институт милиции. Да.
Скажыце, як вы даведаліся ўвогуле навіны пра тое, што адбылося ў пятніцу? Утром на работу пришла и узнала, что такая случилась ситуация. А нешта ў школе па гэтай прычыне здарылася? Мы бачылі там Да, конечно, весь коллектив был потрясен таким событием. Это неординарное событие для нашего города. Никто к этому не привык и не собирается к этому привыкать. Поэтому первое – это жалко ребенка. Это наш ребенок, как и все выпускники. Мы ведь привыкаем к ним, как к своим детям. Второе, как такое могло случиться, конечно, как такое могло случиться. Ну и, наверное, может быть, слова эти не знаю, как расценят, и гордость за своего ученика. Настоящий гражданин, настоящий патриот. Вот это все, наверное, те слова, которые иногда высокопарные, а вот они в жизни. Все сложное в простом, в таком простом человеческом характере. Мальчики таком добром, чистом, светлом, всегда целеустремленный. Он и был такой вот самостоятельный со школы. Знаете, вот оно и результат. А скажите, мы уже бачили, что был портрет выставлены у школе. Конечно, это же наш ученик, это наша дань памяти. Его все знают на районе, он же вырос здесь. Это же маленький район, где все детки вместе растут, все родители растят своих детей, мы их учим, мы живем одной дружной семьей, поэтому дали возможности людям тоже подойти, попрощаться, кто сюда не сможет приехать. А ці шмат хто са школи сьогодні приходив сюди на розвітання? Вся школа здесь. Начиная от воспитателя группы продленного дня, первого учителя, все ученики, учителя, все здесь. Все здесь. Добре, дякую велике, Олена Вікторівна. И вам большое спасибо. Нагадаю, ми зараз розмовляли з намесніком директора па навчальнай рабоце 7-й школы, там, дзе вучыўся Яўген Патаповіч. І сёння, як уже казалі, сюды прыйшлі і ягоныя аднакласнікі, а таксама сябры. А вось як распавяла завуч, што не толькі з ягонай паралелі, проста прыйшлі ўвогуле школьнікі з усіх класаў, ад пачатковых да старэйшых. Ось, я хацеў бы трохі нагадаць пра то, як развівалася сітуацыя з пошукамі і знікненнем. Мы з калегамі працавалі тут ужо ад другой начы з чацвярга на пятніцу. Цела Яўгена знайшлі ў лесе каля Магілёва, гэта аб'язная шаша і недалёка скрыжавання яе з дарогай Магілёў-Шклоў. Там працавалі следчыя ад вечара чацвярга да ўчорашняга дня. Толькі па абедзе яны з'ехалі і скончылі усе аператыўныя мерапрыемствы. Там знайшлі цела забітага Яўгена Патаповіча. Дагэтуль афіцыйнай інфармацыі пра тое, ці ёсць затрыманыя па гэтай справе заведзены артыкул забойства супрацоўніка міліцыі пры выкананні сваіх абавязкаў. Гэта даволі цяжкі артыкул. Па ўсёй краіне, не толькі Магілёве, як мы даведаліся пасля, ішлі пошукі меркаванай машыны. Спачатку інфармацыя была пра чорную волгу, але зараз міліцыя ўжо не пацвярджае. Кажа, што гэта не асноўная версія, не асноўная рэч, якую шукаюць. У горадзе вельмі адчуваецца, што нешта незвычайнае здарылася. Увечары, ўжо ў чацвер вечары на два цыганскія раёны, месцы кампактнага пражывання цыганоў у горадзе, прыйшлі міліцэйскія аблавы, таму што па непацверджанай інфармацыі быццам бы Яўгена звезлі людзі цыганскай ці каўказскай знешнасці. Мы сустрэліся з людзьмі, у чые хаты прыходзіла міліцыя, затрымалі ці не ўсіх мужчын. Магчыма, нават сотні чалавек з двух цыганскіх раёнаў
былі затрыманыя і знаходзіліся ў ізалятары часовага ўтрымання ці ўправлення раусах. І толькі некаторых з іх выпусцілі, як мы сёння раніцай правяралі інфармацыю, дагэтуль большасць з іх знаходзіцца за кратамі. Нагадаю, гэта трансляцыя з развітання з Яўгенам Патаповічам, 22гадовым лейтэнантам ДАІ з Магілёва, які быў выкрадзены і забіты ў чацвер увечары. І развітанне з ім праходзіць у філармоніі абласной у цэнтры горада. Вось зараз пагляджу, ці зможам мы зайсці туды ўнутр і трошкі глянуць, што адбываецца. У прынцыпе, зараз большасць людзей ўжо стаіць на вуліцы, там ёсць месца, можам на хвілінку зірнуць туды. Але, вядома, там мы будзем маўчаць.
сюды прыйшло шмат людзей, не толькі сваякі і калегі Яўгена Патаповіча, але і проста звычайныя магілёўцы, каб аддаць пашану, даніну пашане Яўгена. Вось можам зараз пагаварыць з адным з людзей. Добрый день, Кирилл. Еще раз, да? А можете представиться и сказать, где были вы знакомы? Я назвал имя, хорошо. Да, и Да, что вы меня просите, почему вы зовут Кирилл, да, я сам отслужил в органах внутренних дел, офицер запаса, вот, отслужил почти 7 лет. Ну, пришел почему? Потому что это нечастое явление у нас, что убивают сотрудника, причем так цинично и очень серьезно. Я лично не знал его, но видел наглядно. Вот. И для меня это очень важно. По одной простой причине, что я знаю, что в этой истории не все так просто. Очень много вопросов. Почему он был там один? Где был его наставник? Где, в конце концов, была машина сопровождения? Где были все? Пацан 96-го года, 22. Вот, жить да жить как бы. Вот. Очень много вопросов. Вот. А пришел чисто по-человечески, потому что никто не хочет говорить. Все отказываются от комментариев официальных. Вот. А говорить есть на самом деле о чем. И много говорить нужно. И не все так просто. В этом нужно разобраться. Дякую вялікі, Кирилл. Сапраўды, вельмі мала нейкіх афіцыйных каментароў і тлумачэнняў па гэтай справе пакуль вядома. Вось. Могу трошкі нагадаю таксама пра самога Яўгена. Яму было 22 гады, у ліпені мусіла споўніцца 23. Ён нарадзіўся і вырас тут у Магілёве, у раёне Задняпроўя. У 7-й школе вучыўся і пасля вучыўся у школе міліцыі, таксама тут у Магілёве, і пайшоў працаваць у ДАІ. Таксама раней у міліцыі служыў ягоны бацька і некалькі аднакласнікаў ці хлопцаў з ягонай паралелі пайшлі працаваць у міліцыю. Менш як год ён служыў у ДАІ і, як кажуць усе, хто ведае службу, ён мусіў працаваць з напарнікам. Іх павінна было два чалавекі быць. Чаму ён паехаў на выклік адзін, дагэтуль невядома. Ось, як мы казалі, афіцыйных каментароў па гэтай справе пакуль вельмі мала. Зразумела, што вядзецца следства і менавіта з гэтай прычыны абмяжоўваюць доступ да інфармацыі, але сітуацыя выглядае вельмі спрэчнай. З самых апошніх такіх афіцыйных паведамленняў гэта следчы камітэт распаўсюдзіў учора заяву пра то, якім чынам быў забіты Яўген Патаповіч. Я могу просто зачытаць іхняе паведамленне з тэлеграм-каналу учорашняе. За мінулыя суткі следчымі, супрацоўнікамі міліцыямі і экспертамі праведзены каласальны аб'ём працы, каб выявіць усе абставіны гібелі супрацоўніка ДАІ ў Магілёўскім раёне.
Згодна з папярэднімі заключэннем, смерць міліцыянта наступіла ў выніку агнястрэльнага ранення ў галаву. Пры гэтым следчыя чакаюць заключэння судова-медычнай і іншых экспертыз, якія аператыўна праводзяцца спецыялістамі Дзяржаўнага камітэту судовых экспертыз. Зараз следчыя разглядаюць некалькі версій здарэння, у тым ліку правяраецца версія аб выкраданні міліцыянта невядомымі асобамі на аўтамабілі чорнага колеру, але, зыходзячы з атрыманых у ходзе расследавання звестак, яна не з'яўляецца прыярытэтнай. Хаця менавіта чорная, як вядома з паведамленняў з розных рэгіёнаў Беларусі, увечары ў чацвер у розных месцах затрымлівалі менавіта чорныя волгі, шукалі, гэта інфармацыя неафіцыйная, яна была ў тэлеграм-канале карыстальніка Нехта, шукалі чорную волгу з расійскімі нумарамі і людзей каўказскай ці цыганскай знешнасці, якія былі ў гэтым аўтамабілі. Але, як учора стала вядома ад следчага камітэту, ад прэсавай службы, што гэта версія цяпер не разглядаецца як асноўная. З падрабязнасцяў толькі вядома, што Яўген Патаповіч загінуў у выніку агнястрэльнага стрэлу ў галаву. І таксама нагадаю, што учора толькі пасля абеду скончыліся Ничего, никаких. Спасибо, только отойдите, пожалуйста, в сторону. Вот здесь будет выносить. зараз папярэджваюць нас, трэба адысці, напэўна, магчыма, будзе вынас труны, бо акурат уже набліжаецца 12 гадзіна, час, калі мусіць скончыцца па папярэдняй інфармацыі развітанне з Яўгенам Патаповічам. 10 гадзін таму я бачыў, пад'язджаў аўтобус з аркестрам, верагодна, зараз акурат і будзе працэсія. Тут ёсць кіраўніцтва, непасрэднае кіраўніцтва Яўгена, кіраўніцтва Магілёўскага ДАІ, і журналісты спрабавалі неаднаразова спытаць у іх каментар, але ніхто пакуль так з прэсы і не пагаварыў. Вось гэта перакрытая частка вуліцы Першмайскай. Там стаяць аўтобусы і мікрааўтобусы, на якіх прыехалі міліцыянты з розных управленняў. Вось, як мы даведаліся, яны сюды прыехалі з усіх абласцей Беларусі, дэлегацыі для развітання са сваім калегам Яўгенам Патаповічам. Гэта вельмі незвычайнае забойства, напэўна, найбольш рэзананснае апошніх гадоў. Толькі летась памятаецца забойства міліцыянта ў Вацэвіцкім раёне, дзе двух міліцыянтаў узялі ў закладнікі. Але такога жорсткага, як адбылося з Яўгенам Патаповічам, у апошнія гады нават не прыгадваецца.
пакуль працягваецца падрыхтоўка да працэсіі і да вынесу труны. Нагадаю некалькі фактаў пра Яўгена Патаповіча, 22-гадовага міліцыянта, які служыў у Магілёўскім ДАІ. Ён скончыў школу МУЗ тут у Магілёве і працаваў менш за год. І ён у чацвер, як пакуль вядома, выехаў на выклік, але адправіўся сюды адзін, і з яго тэлефона прыйшла смс калегам пра тое, што патрабуецца дапамога. Вось, але прыйшло толькі адно паведамленне, і сувязь з ім пасля гэтага абарвалася. Пазней таксама, калі ўжо у той жа вечар яго цела знайшлі недалёка ад Магілёва, каля аб'язной дарогі, і, як аказалася, ён быў застрэлены, быў забіты стрэлам у галаву. Учора мы былі ў ягонай школе, нумер 7, каля завода Кірова. Вось тут некалькі хвілін 20 таму размаўлялі з завучам гэтай школы, вось, якая распавяла, што яго ўсё яшчэ памятаюць, бо 5 год таму ён скончыў школу, і засталіся настаўнікі і адміністрацыя, якія з ім працавалі. У школе выстаўлены партрэт з чорнай стужкай і кветкамі быў учора увесь дзень. І вельмі шмат вучняў гэтай школы прыйшло сёння сюды на развітанне з Яўгенам. Ад самай раніцы, калі толькі пачалося 9 гадзіне, тут былі толькі сваякі, але дагэтуль яны ні з кім, ні пра журналістаў не размаўлялі. Ось. Миша, подождите. Так, тут шахтуюцца міліцыянты з чырвонымі траўрнымі стужкамі, бо неўзабаве ўжо будзе заканчвацца развітанне, павінны вынесці. Як нам вядома, Яўгена пахаваюць у вёсцы у вёсцы Вішоў. Гэта за 25 кіламетраў ад Магілёва у бок Менску. Адтуль паходзяць проста ягоныя бацькі, і там, калі я не памыляюся, жыве ягоная бабуля. Менавіта, дарэчы, з бабуляй у кватэры, ён жыў у кватэры з бабуляй у апошні час. Узімку яна прыязджала ў Магілёў, а лета ўжо праводзіла у вясковым доме. Учора, пра гэта мы даведаліся учора. Прыехалі дадому, дзе жыў Яўген. Там вельмі шмат суседзяў было на вуліцы. Усе прыгадвалі, як казалі, вельмі парадачнага хлопца. І для ўсіх, абсалютна для ўсіх, гэта вялікае патрасенне, што такое здарылася з ім. Так, я пойду, напевно, погляджу, ці там збираються виносять труну, бо тут уже все чекають і підрихтовані супрацоўнікі міліції, што приїхали на розвітання, і так само журналістів попросили визволити пляцовку перед філармонією.
Да, горе, ну, трагедия большая для всех людей. Вот и все. А дальше это не нам разбираться, не нам судить. А то, что случилось. Как женщина, как мать, как тех же самых сыновей. Конечно, большое соболезнование родителям. Выражаем, скорбим вместе с ними. Мы пришли сюда сегодня, чтобы поддержать по мере возможности. Ну, а дальше, конечно, эту ситуацию лично я не собираюсь комментировать и объяснять ее. Мое просто мнение, что да, боль и скорбь в первую очередь близким людям. Тем более имевший такого парня, шикарного, красивого и единственного сына, так как у меня тоже сыновья, и просто это даже не хочется представлять, этот ужас и эту боль. И как они выдержат, эти родители, и переживут. Потому что самое страшное – это хоронить своих детей. Природа сделана так, что все-таки родители должны их пережить, и мы имеем детей для того, чтобы они нас досмотрели, они нас отправили, как говорится, в другую жизнь и в другой мир. А когда это все идет против созданной природы, и кто это делает, и кто за этим стоит, это просто, это не человек, и как-то это очень страшно. Поэтому все, дальше это уже пускай именно разбираются те, кто имеет к этому отношение, там, сотрудники, работники всех структур. Мы простые люди, простые граждане, поэтому мы просто скорбим о том, что случилось, конечно, у нас. И очень больно и жалко терять таких хороших молодых парней в наше мирное время. Конечно, вечная им память, и мы благодарны, что пусть он даже прослужил небольшой срок, но он ушел с достоинством, он был верен до конца своей присяги отданной и с честью ушел. Поэтому сегодня я так смотрю, что очень много присутствует людей, потому что, да, это был молодой, пусть прожитый недолгий жизненный путь, но он оставил очень такой, большой след, которым даже, возможно, люди могут прожить намного больше и не оставить такой след на земле, как вот этот парнишка оставил. Так что вечный ему покой, пухом ему земля, и пусть все будет хорошо у нас. Спасибо. Як ми казали, вельмі шмат сюди прийшло звичайних жихароў Магілёва, не толькі ягоныя сваякі ці знаёмыя, а просто людзі прыйшлі развітацца з міліцыянтам, які трагічна загінуў. Добрый день. Скажите, вы ведали Евгена, ці просто пришли на развитание? Просто пришел как гражданин Республики Беларусь. Почтить его память. Жаль, что, конечно, это случилось у нас в Белоруссии, такое в Могилеве, что такой молодой хлопец ушел из жизни, только начал свою трудовую деятельность в органах внутренних дел. Я соболезную всем близким, родным его, Евгения. Как просто человек, как гражданин наш. Ці неяк змянілася нешта ў Магілёве вось пасля гэтай трагедыі? Мы вчора былі, што тут і патрулі былі ў горадзе па ўсім, все абмяркоўвалі. Я был в командировке в то время, я не знал, что случилось. А позже приехал с командировки, по трассе останавливали и сказали, что так в Могилеве случилось. А даведаліся ўжо ад міліцыі, якая вас прыпыняла? Милиции, Талушинской милиции. ГАИ, Талушин. Был в командировке. И вы пришли просто... Просто почтить память, который ушел трагически так из жизни.
Яуген. Дякую велике. Спасибо. Да, ми як казали, що ось зараз особливо все більше людей збирається. Пару. Все більше людей збирається перед філармонією, де проходить розвітання з Євгеном Потаповичем у центрі Могилєва. Асобна вось у гэтым крыле з боку вуліцы Першамайскай стаяць супрацоўнікі міліцыі, якія прыйшлі развітацца. Вось цягам 3 гадзінаў розныя дэлегацыі міліцыянтаў заходзілі ў залю з венкамі, з траўрнымі венкамі, якія клалі перад труной Яўгена Потаповича. Як нам расказвалі, тут проста міліцыя з розных упраўленняў і горада, і вобласці, і таксама дэлегацыі з розных рэгіёнаў Беларусі, якія прыехалі. Там можна бачыць удалечыні аўтобусы, на якіх прыехалі міліцыянты. Вось. А з іншага боку гэта ці знаёмыя і свае, але ў большасці гэта звычайныя магілёўцы, якія прыйшлі развітацца з Яўгенам. Усё гэта адбываецца ў цэнтры горада і вельмі недалёка ад месца, адкуль Яўген у чацвер выехаў на той самы выклік. Засталося зусім пару хвілін да сканчэння развітання, пасля чаго труну Яўгена Потаповича вынесуць і адвезуць. Вось мы бачым ужо, да, аркестр міліцэйскі.
Конечно, бачна, што большасць гэтых людзей супрацоўнікі ДАІ і з Магілёва, і з іншых рэгіёнаў Беларусі. І на чале з кіраўніцтвам, якое стаіць наперадзе.
Неўзабаве будзем завяршаць трансляцыю на радыё Свабода. Пасля траўрнай працэсіі труну Євгена Потаповича адвязуць у вёску Вішоў каля Магілёва. Там на радзіме ягонай маці адбудзецца пахаванне. А зараз вы бачыце, як вялікая працэсія з большасці супрацоўнікаў ДАІ вядзе у апошні шлях труну з Євгеном Потаповичем.